Кніга прарока Езекііля, раздзел 12. «І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы. Сын чалавечы, ты жывеш сярод народаў порыстага, які мае вочы, каб бачыць і не бачыць, і мае вушы, каб чуць і не чуе, бо гэта народ упорысты. Такім чынам ты, сын чалавечы, прыгатуй сабе рэчы на дарогу перасялення, і ўдзень на іх вачах перасяліся. Выйдзеш з месца твайго прабывання да іншага месца на вачах іх. Можа, гэта зразумеюць, бо гэта народ упорысты. І вынесі вонкі свае клункі, як клункі перасяленца, удзень на іх вачах, а сам выйдзе ўвечары на іх вачах, як выходзіць перасяленец. На іх вачах зрабі сабе дзірку ў муры і выйдзі праз яе. На іх вачах ускладзі клунак на плечы, выйдзі, калі звечарэе. Закрый твар свой, каб не бачыў ты зямлі, бо я стаўлю цябе знакам для дому Ізраіля. І я зрабіў так, як мне загадаў Господ. Свае клункі вынес удзень, як клункі перасяленца. Вечарам зрабіў сабе рукою дзірку ў муры і выйшаў у прыцемках на іх вачах, несучы клункі на плячах. І прамовіў да мяне Господ раніцаю гэтыя словы. Сын чалавечы, ці дом Ізраіля, дом упорысты, не спытаўся ў цябе, што ты робіш? Скажы ім, гэта кажа Господ Бог. Гэта цяжар над кіраўніком, які ў Іерусаліме, і над усім домам Ізраіля, што там знаходзіцца. Скажы, я для вас ёсць знак, як я зрабіў, так і з імі станецца. Хай яны пойдуць на перасяленне і ў няволю. І кіраўнік, які знаходзіцца сярод вас, хай ускладзе ў поцемках на плечы клункі і выйдзе. Хай зробяць дзірку, каб мог прайсці праз яе. І хай закрые ён твар свой, каб вокам не бачыць зямлі. І я пастаўлю сетку маю на яго, і трапіць ён у пастку маю, і завяду яго ў Бабілон, зямлю халдэяў, і яе ён не ўбачыць, і там памрэ. І ўсіх, якія навокал яго, дапамогу яго і войска яго, я разганю на ўсе вятры і выцягну на іх меч. І даведаюцца, што я Господ, калі іх раскідаю сярод народаў, ды рассыплю іх па зямлі. І некаторых з іх ухаваю ад меча, і голаду, і заразы, каб расказвалі пра ўсе злачынствы іх сярод народаў, дзе апынуцца, і даведаюцца, што я Господ. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы. Сын чалавечы, з трывогаю будзеш есці хлеб свой, але і ваду сваю будзеш піць з неспакоем і смуткам. І скажаш народу зямлі, гэта кажа Господ Бог да тых, якія жывуць у Іерусаліме, у зямлі Ізраіля. Хлеб свой будуць яны есці ў смутку і будуць піць ваду сваю ў трывозе, бо зямля іх стане пустэчай і будзе пазбаўлена дастатку свайго дзеля беззаконня ўсіх, што жывуць на ёй. І населеныя зараз гарады апусцеюць, і зямля стане пустыняй. І даведаецеся, што я Господ. І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы. Сын чалавечы, што за прыказку маеце ў зямлі Ізраіля, калі гаворыце, дні мінаюць і ўсякае бачанне гіне? Дзеля таго скажы ім, гэта кажа Господ Бог. Я зраблю, што гэтай прыказцы будзе канец, і не будзе больш яе паўтараць народ у Ізраілі. І скажы ім, што набліжаюцца дні, і кожнае слова бачання здзейсніцца. Бо не будзе ўжо больш сярод пакаленняў Ізраіля ніводнага фальшывага бачання, ані падманнага прароцтва. Бо я, Господ, буду гаварыць. Усякае слова, што я скажу, станецца напэўна. Не прадоўжыцца яно даўжэй, але ў дні вашы, дом упорысты, я скажу слова і выканаю яго, кажа Господ Бог. І прамовіў Господ да мяне, кажучы, сын чалавечы. Вось ізраільцы кажуць, бачанне, якое ён мае, прарочыць пра дні далёкія і часы пазнейшыя. Ён праракуе для далёкай будучыні. Таму скажы ім, гэта кажа Господ Бог. Ужо ніводнае маё слова не будзе адтэрмінавана. Слова, якое скажу, здзейсніцца, кажа Господ Бог.